Страшны чэрвень. Мінулы месяц стаў самым смяротным для ўкраінцаў з пачатку паўнамаштабнай вайны. Паводле папярэдніх звестак Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, за чэрвень ва ўкраіне загінулі па меншай меры 265 мірных жыхароў і як мінімум 1816 атрымалі раненні. Пры гэтым бачная вельмі нядобрая тэндэнцыя, бо май 26-го года ўжо быў самым крывавым месяцам за ўсе гады вайны, але чэрвеньскія звесткі аказаліся яшчэ горшымі, і падобна, што гэтая трывожная тэндэнцыя працягнецца і ў ліпені. Бо пакуль украінцы паспяхова б'юць па расійскіх нафтавых базах і заводах, Крэмль адказвае на гэта ударамі па жылых дамах і людзях. Толькі за першы тыдзень ліпеня ад удараў расіян ва ўкраіне загінулі як мінімум 93 мірныя жыхары. У Беларусі з'явілася новая небяспека з абменам валюты. Апошнім часам стала заўважна больш рознага роду банкаўскіх памылак. Напрыклад, касір узяў з кліента менш грошай, чым мусіў, альбо наадварот выдаў яму некалькі лішніх купюр. Ну а небяспека тут у тым, што нават калі гэта выключна памылка работнікаў банка, але чалавек не вярнуў залішнія грошы альбо адмовіўся даплаціць свае, то ўсё скончыцца крымінальнай справай. Знайсці такога кліента вельмі проста, бо у банках хапае камер відэаназірання, а падрабязнасці ўсіх аперацый захоўваюцца ў базе даных. У выніку такая удача будзе кваліфікавацца як крадзеж, а гэта на хвіліначку ад штрафа і да 3 альбо нават 7 гадоў калоніі, у залежнасці ад сумы. Прычым наступствы могуць быць і нашмат пазней. Вядома, як мінімум адна такая гісторыя, калі пенсіянеру выдалі ў банку лішнія $100. Ён пакінуў іх сабе, а праз 9 месяцаў да яго пагрукаліся ў дзверы супрацоўнікі следчага камітэта. Праўда, у той сітуацыі мужчыну выратаваў пажылы ўзрост і інваліднасць па зроку. Крыміналку на яго завялі, але пазней закрылі яе праз амністыю. Дарэчы, калі вам выдаў лішнія грошы не чалавек, а банкамат, то адказнасць усё роўна будзе на вас. І калі іх не вярнуць, то гэта таксама расцэньваецца як крадзеж. Новая прыдумка уладаў і сілавікоў. Цяпер па вяртанні дамоў беларусаў усё часцей раздзяваюць дагала проста на мяжы. Прычым такія новаўвядзенні ў надглядзе закранаюць як тых, хто вяртаецца на радзіму з Еўропы аўтобусам, так і тых, хто прылятае з адпачынкаў ці камандзіровак самалётам. І ў асноўным гэта закранае тых, хто раней меў хоць які пратакол за палітыку. Як расказалі нашай Ніве некалькі чалавек, з практыкай прымусовага распранання на мяжы яны ўпершыню сутыкнуліся гэтай вясной. Паводле іх слоў, такія праверкі пачалі праводзіць як мінімум з красавіка. Распранаюць не ўсіх і часам абмяжоўваюцца толькі праверкай тэлефона, але калі чалавека накіроўваюць на дадатковы надгляд, яго просяць распрануцца да ніжняй бялізны. Працэдура адбываецца ў прысутнасці двух панятых. Гэта могуць быць як супрацоўнікі, напрыклад, прыбіральшчыца, так і выпадковыя пасажыры з аўтобуса. Пасля чалавеку прапануюць падпісаць пратакол аб правядзенні надгляду. Пры гэтым прычын такіх дзеянняў не тлумачаць, спасылаючыся толькі на распараджэнне зверху. Адзін з беларусаў, які прайшоў праз такую працэдуру пасля вяртання з Еўропы, расказаў, што яму патлумачылі: рашэнне аб надглядзе можа прыняць начальнік мытні, калі да чалавека няма даверу. Іншая беларуска пачула, што дадатковы надгляд праводзіцца выбарачна паводле загаду начальніка мытні. Паводле яе слоў, супрацоўнікі таксама сказалі, што цяпер могуць аглядаць і цела, назваўшы гэта часткай рэформаў. Удакладнім, што згодна з артыкулам нумар 329 мытнага кодекса Еўразійскага эканамічнага саюза, асабісты надгляд на мяжы можа праводзіцца пры наяўнасці падставы лічыць, што грамадзянін хавае ў сябе пэўныя тавары, якія парушаюць правілы іх перамяшчэння па тэрыторыі краін ЕАЭС. Але ў выпадку Беларусі гэтым правілам злоўжываюць, каб трымаць народ у няволі і пакоры. З'явіліся дзікія падрабязнасці таго, што адбываецца ў следчым ізалятары беларускага КДБ. Сужэнцы і палітвязні Тацяны і Дмітрый Корсакавы знаходзяцца ў зняволенні амаль 10 месяцаў. У чэрвені іх асудзілі па 3 артыкулах крымінальнага кодекса, у тым ліку за здраду дзяржаве. Мужу Дмітрыю суд прызначыў 14 гадоў калоніі, а яго жонцы Тацяне 12 гадоў. Іх дарослую дачку Пелагію завочна прысудзілі да 11 гадоў пазбаўлення волі. Цяпер праваабаронцам вясны
стала вядома, што каля 5 месяцаў да суда мужа і жонку утрымлівалі ў СІЗА КДБ, дзе на Тацяну аказвалі псіхалагічны ціск. Яе пазбаўлялі доступу да лекаў, змяшчалі ў мяккі пакой і прымушалі стаяць па 12 гадзін за чырвонай лініяй. Паведамляецца, што жанчыне не давалі вады, а пакідалі толькі міску з перасмажанай рыбай. Пры гэтым намеснік начальніка СІЗА КДБ здзекліва казаў зняволенай, што ён з'яўляецца яе асабістым дыетолагам. Вядома, што Корсакова не прызнала сваёй віны, што магло і стаць прычынай такога ціску. Таксама жанчына, якая хварэе на дыябет, скардзілася, што не мае доступу да лекаў. І зноў абасраныя каровы, гэтым разам у Мінскай вобласці. Беларуска выклала кадры з фермы вёскі Вуглы ў Капыльскім раёне Міншчыны, і на іх бачна, у якіх жудасных умовах трымаюць жывёлу. Калі відэа набыло розгалас, то ў гаспадарку прыехала з праверкай пракуратура, якая пацвердзіла праўдзівасць гэтага роліка. Але адметна, што прапаганда тым часам накінулася на аўтарку відэа. У дзяржаўным выданні «Мінская праўда» выпусцілі матэрыял пра сітуацыю, у якім дырэктар фермы тлумачыць бруд дрэнным надвор'ем. А так званыя журналісты старанна падкрэсліваюць, што прыйшоўшы на ферму з маленькім дзіцем, жанчына дзеля эфектных кадраў падвергла каласальнай рызыцы і сябе, і свайго малога. У публікацыі кароўнік без іроніі называюць рэжымным аб'ектам і папярэджваюць, цытата, «Самастойнае наведванне буйных фермаў спалучана з сур'ёзнай небяспекай для жыцця і здароўя праз непрадказальныя паводзіны жывёл і спецыфіку вытворчага працэсу». Канец цытаты. У Гомелі прайшоў дзіўны хросны ход з удзелам чыноўнікаў, актывістаў, БРСМ і сілавікоў. А таксама ў гэтым шэсці, прысвечаным святу, якім хочуць замяніць дзень усіх закаханых, удзельнічалі прадстаўнікі працоўных калектываў. Хросны ход пад назвай «За захаванне сямейных каштоўнасцяў» быў прымеркаваны да дня памяці праваслаўных святых Пятра і Фяўронні. Раней некаторыя прапагандысты ўжо казалі, што гэтае рэлігійнае свята мусіла б стаць у Беларусі заменай заходняму дню святога Валянціна. Пакуль што не атрымліваецца, але, як бачым, лукашэнкаўцы не здаюцца. Прычым у гэты раз на хросны ход упершыню сагналі так званую грамадскасць. Былі прадстаўнікі гарадской адміністрацыі, прадстаўнікі праўладнага беларускага чырвонага крыжа, людзі ў пагонах ды звычайныя бюджэтнікі. Агулам ажно 1200 чалавек. Так што, магчыма, калі гэтая ініцыятыва спадабаецца начальству ў Мінску, то падобную практыку распаўсюдзяць і на іншыя беларускія гарады. Аказалася, што маечкі з цытатамі Лукашэнкі за бюджэтныя грошы закупаюць бюджэтныя арганізацыі, і сумы на іх ідуць вельмі розныя. Напрыклад, Крупскі райвыканкам закупіў 22 футболкі з мерчам Лукашэнкі за 726 рублёў, а Цэнтр па забеспячэнні дзейнасці бюджэтных арганізацый Мінскага раёна узяў адразу 300 футболак, і на гэта пайшло 9900 рублёў з раённага бюджэту. Таксама цікава, што некаторыя дзяржаўныя структуры закупаюць такія рэчы акурат перад святамі ці масавымі мерапрыемствамі. То бок, калі вы ўбачыце на нейкім дні народнага адзінства чалавека з надпісам на пузе «Будет очень интересно», то вельмі верагодна, што перад вамі акажацца не шчыры прыхільнік улады, а спецыяльна апрануты работнік бюджэтнай сферы. Адметна яшчэ, што гэтыя маечкі шыюцца на дзяржаўных фабрыках. Адпаведна, атрымліваецца такі кругазварот бюджэтных грошай. Дзяржава прадае гэта дзяржаўным арганізацыям за дзяржаўныя сродкі. Прасцей кажучы, увесь гэты цырк у выніку аплачваюць са сваіх падаткаў простыя беларусы. У Гомелі вадалазы выпадкова знайшлі на дне сожа косткі маманта і бізона. Адбылося гэта проста падчас трэніровачных спускаў пад ваду. Агулам вадалазы дасталі 5 фрагментаў костак маманта і адну старажытнага бізона. Дакладны ўзрост парэшткаў высветліць без спецыяльных даследаванняў немагчыма, аднак меркавана гэтым косткам прыкладна 20 000 гадоў. Яшчэ аднаго беларускага святара асудзілі па палітычнай справе. Шмат гадоў Віталь Быстроў служыў у грэка-каталіцкай парафіі ў Івацевічах, але ў мінулым годзе парафію спачатку пазбавілі рэгістрацыі, а неўзабаве па Быстрова прыйшлі сілавікі. Яго затрымалі, змясцілі ў СІЗА і абвінавацілі ў садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці. Вядома, што пераслед звязаны са справай беларускага гаюна. У выніку Быстрову прысудзілі хатнюю хімію.
Беларускі пенсіянер нарабіў сабе бяды на 50 000 даляраў. У Гомелі 60гадовы мужчына стаў ахвярай шматступеньчатай аферы, у выніку чаго прадаў кватэру, набраў пазык і аддаў ашуканцам усе свае грошы. Усё пачалося з банальнага званка нібыта са службы дастаўкі. Мужчына прадыктаваў код з СМС, пасля чаго яго запалохалі фэйкавыя сілавікі. Ахвяру пераканалі, што яго даныя скрадзеныя, і каб выратаваць маёмасць, трэба тэрмінова і таемна прадаць кватэру. Пенсіянер хутка знайшоў пакупнікоў і прадаў жыллё за 51 000 даляраў. З гэтых грошай куратары дазволілі яму пакінуць сабе на жыццё толькі 200 баксаў, а ўсё астатняе ён перадаў дзяўчыне-кур'еру. Але на гэтым махляры не спыніліся і прымусілі мужчыну ўзяць у растэрміноўку 2 дарагія флагманскія смартфоны, якія ён таксама аддаў злачынцам. Такім чынам агульная сума стратаў перавысіла 54 000 даляраў. Пазней была затрыманая і кур'ерка. Аказалася, што гэта 26гадовая дзяўчына з Гродна, прычым яе таксама развялі па падобнай схеме і прымусілі працаваць сакрэтным інкасатарам, вывозячы грошы падманутых беларусаў у Маскву. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.